Дети, ваше задание на следующее занятие — подготовить сообщение о великих белорусских женщинах. Вы можете искать информацию в учебниках или воспользоваться интернетом. Ніва шуміць каласамі жыта спелага, аўса. Вся прыбрана васількамі, як дзяўчына да вянца. Вецярок па ёй гуляе, клоніць колас да зямлі. Сонца зерне налівае, бусул клякоча на гумні. Першая беларуская пісьменніца Лызя Сцяпановна Пашкевіч, вядомая пад псевданімамі цётка Мацей Крапіўка, Гаўрыла з Полацка. Нарадзілася 3 ліпеня 1876 года ў вёсцы Пешчына, цяпер Шчучынскі раён Гродзенскай вобласці. Літаратурная дзейнасць цёткі працягвалася ўсяго толькі 15 год. Самымі раннімі былі вершы «Лета» і «Восень». Цётка не толькі плымяны агітатар, які смела кліча народ на барацьбу з царызмам, яна яшчэ і вельмі шчыры лірык. Вобразы роднай Беларусі прыходзяць праз усю лірыку цёткі. Яна з вялікай любасцю і замаляванасцю гаварыць пра родны край, маляўнічую беларускую прыроду, працавітых людзей, якія нясуць свой нелёгкі крыж.